Каб убачыць Хрыста з распростертымі рукамі, не абавязкова ляцець у Рыё-дэ-Жанэйра. У Беларусі ёсць сваё Рыё-дэ-Жанэйра. А літаральна побач вуліцы, дзе горад усё яшчэ выглядае так, быццам час тут ідзе крыху павольней. Сёння гуляем па Іўе. Пойдзем? Іўе невялікі горад Гродненскай вобласці з гісторыяй у некалькі стагоддзяў. І тут цікава не толькі шукаць асобныя славутасці. Часам дастаткова проста ісці па цэнтры і глядзець па баках. Старая планіроўка, невысокія дамы і гістарычная забудова захавалі атмасферу былога мястэчка. І вось яна, адна з самых нечаканых візітовак Іўе – статуя Ісуса Хрыста з распростертымі рукамі. Вельмі знаёмы сілуэт, праўда? Скульптуру усталявалі тут у 2002 годзе. Яна нагадвае знакамітую статую Хрыста-збавіцеля ў бразільскім Рыё-дэ-Жанэйра. Менавіта дзякуючы гэтаму падабенству з'явілася жартаўлівая назва – Рыё-дэ-Жанэйра. Маштаб, вядома, не бразільскі, але свой эфект ёсць. А калі стаць і паглядзець на горад, здаецца, што яна літаральна раскрывае рукі над усім Іўем. Але Іўе цікавая не толькі адной незвычайнай статуяй. Зараз я прапаную проста прагуляцца па горадзе, таму што наступная славутасць – гэта не адзін будынак, а цэлая вуліца. На вуліцы Карла Маркса і ў старым цэнтры дагэтуль захавалася гістарычная радавая забудова. Тут можна ўбачыць дамы 19 стагоддзя і будынкі міжваеннага перыяду. Нізкія, шчыльна пастаўленыя адзін да аднаго, яны і сёння фарміруюць выгляд цэнтральных вуліц. Паасобку яны могуць здавацца вельмі простымі, але калі глядзіш на ўсю вуліцу цалкам, атрымліваецца гатовая дэкарацыя для гістарычнага кіно. Толькі дэкарацыя сапраўдная. Многія такія дамы калісьці сумяшчалі адразу дзве функцыі. На першым паверсе працавала крама або рамесная майстэрня, а наверсе жыла сям'я гаспадара. Гандаль быў важнай часткай жыцця старога Іўя. У мястэчку працавалі крамы і майстэрні, праходзілі базары і кірмашы. І самая цікавая, функцыя некаторых дамоў амаль не змянілася. 100 гадоў таму тут нешта прадавалі. І сёння ў старых сценах зноў працуюць крамы. Іўе можа здзівіць нават без вялікіх маштабаў. Крыху Рыа, крыху старай Еўропы і вельмі шмат свайго характару. І вось за гэта мне падабаюцца маленькія беларускія гарады. Тут не трэба бегчы ад адной славутасці да другой. Часам самае цікавае – проста завярнуць на суседнюю вуліцу. З вами была рубрика «Пойдзем» з Карынай Ерафеевай. Да сустрэчы ў наступным выпуску.